Прыпынак – паўднёвы гарадок. Наступны прыпынак – мікрараён паўднёвы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – мікрараён паўднёвы. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 58. Прыпынак – мікрараён паўднёвы. Наступны прыпынак – Санта 54. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Санта 54. Прыпынак – Санта 54. Наступны прыпынак – 4-й форт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – 4-й форт. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Прыпынак – 4-й форт. Наступны прыпынак – кальцавая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – кальцавая. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак – кальцавая. Наступны прыпынак – парк тысячагоддзя. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – парк тысячагоддзя. Прыпынак – парк тысячагоддзя. Наступны прыпынак – Могілкі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Могілкі. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Прыпынак – Могілкі. Наступны прыпынак – вуліца Грунвальдская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – вуліца Грунвальдская. аўтобус рухаецца па маршруту нумар 58. Прыпынак – вуліца Грунвальдская. Наступны прыпынак – вуліца генерала Благавешчанскага. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – вуліца генерала Благавешчанскага. Прыпынак – вуліца генерала Благавешчанскага. Наступны прыпынак – мікрараён Зарэчны. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – мікрараён Зарэчны. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі пры адкрыванні і закрыванні дзвярэй. Прыпынак – мікрараён Зарэчны. Наступны прыпынак – новыя. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – новыя. Прыпынак – новыя. Наступны прыпынак – Валерыя Кіскевіча. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Валерыя Кіскевіча. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняецца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Прыпынак Валерыя Кіскевіча. – наступны прыпынак
Варшаўскае кольцо. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Варшаўскае кольцо. Прыпынак. Варшаўскае кольцо. Наступны прыпынак. Крэпасць. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Крэпасць. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 58. Прыпынак. Крэпасць. Наступны прыпынак. Крэпасць. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Крэпасць. Паважаныя пасажыры, будзьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Прыпынак. Крэпасць. Наступны прыпынак. Зубачова. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Зубачова. Прыпынак. Зубачова. Наступны прыпынак. Аэрадромная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Аэрадромная. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Прыпынак. Аэрадромная. Наступны прыпынак. Беларуская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Беларуская. Прыпынак. Беларуская. Наступны прыпынак. Транспартная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Транспартная. Прыпынак. Транспартная. Наступны прыпынак. Лейтенанта Рабцева. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Лейтенанта Рабцева. Прыпынак. Лейтенанта Рабцева. Наступны прыпынак. Слаўнафта. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Слаўнафта. Прыпынак. Слаўнафта. Наступны прыпынак. Вуліца Працоўная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Працоўная. Прыпынак. Вуліца Працоўная. Наступны прыпынак. Інтэртранс. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Интертранс. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дает ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Припинок Інтертранс. Наступний припинок
Рамонтна-будаўнічы трэст. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Рамонтна-будаўнічы трэст. Прыпынак. Рамонтна-будаўнічы трэст. Наступны прыпынак. Прамтэхніка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Прамтэхніка. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Прамтэхніка. Наступны прыпынак. Безыменная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Безыменная. Прыпынак. Безыменная. Наступны прыпынак. Санта-Брэмар. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Санта-Брэмар. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак. Санта-Брэмар. Канцавы прыпынак.